Што стала прычынай цяжкага дарожна-транспартнага здарэння, часта з гібелю людзей, хто вінаваты, якую меру адказнасці вызначыць. Галоўная мэта расследаванняў, якімі займаюцца следчыя розных падраздзяленняў управлення следчага камітэта Беларусі па Брэсцкай вобласці. Каб вынесці вердыкт, неабходна правесці расследаванне ўсіх акалічнасцяў: стан удзельнікаў дарожна-транспартнага здарэння, стан аўтамабіляў, выкананне кіроўцамі правілаў дарожнага руху, магчымасць ці немагчымасць пазбегнуць наступстваў трагедыі. За 5 месяцаў гэтага года следчыя Брэсцкай вобласці ўжо ўзбудзілі 68 крымінальных спраў па артыкуле 317 Крымінальнага кодекса Беларусі, парушэнне правілаў дарожнага руху ці эксплуатацыя транспартных сродкаў, якія пацягнулі за сабой цяжкія наступствы. За ўсімі ДТЗ жыццё і здароўе людзей. Одной из основных целей расследования уголовных дел и проведения проверок по данным фактам является восстановление нарушенных прав граждан, в частности потерпевших. В этой связи следователями проводится работа достаточно деликатно, чтобы не травмировать психоэмоциональное состояние потерпевших, чтобы лишний раз не беспокоить. В том числе следственные действия проводятся с выбытием по месту жительства пострадавших и их родственников. Пенчук Владимир Жуковский разом з жонкай Вольгай вярталіся з гасцей, пераходзілі праезную частку па рэгулюемаму пешаходнаму пераходу. У гэты момант на мужчыну здзейсніў наезд кіроўца легкавога аўтамабіля. Наступства ДТЗ: мужчына застався інвалідам, не можа хадзіць. Каждая часть тела повреждена была точно. То есть там и ребра у меня, и ноги в 3 местах переломана каждая. И тазовые, и голова. Ну, то есть одна рука была вот эта нормальная. Шевелиться он вообще ничего не мог. Он есть, не сесть, не перевернуть. Ну, до сих пор, в принципе, многое привязано. И они действительно взялись, проверили уже тонкости, все обстоятельства, все вот эти мелочи. Супрацоўнікі следчага камітэта яшчэ раз звяртаюцца да ўсіх удзельнікаў дарожнага руху: быць уважлівымі і дысцыплінаванымі, не спяшацца, адна мінута нічога не вырашыць у жыцці, і, безумоўна, трэба выконваць правілы дарожнага руху. За грэбаванне гэтым можна заплаціць вельмі высокую цану. Юрый Печур, Роман Філюсіч, тэлерадыёкампанія «Брэст».